Завод «Атлант» у Менску чакае аздараўлення. Са словаў першай намесніцы старшыні Менгарвыканкаму Надзеі Лазарэвіч, адпаведны план цяпер у распрацоўцы. Чыноўніцу працытавала выданне «Мінск новасці». Нічога асабліва крытычнага няма. Праз такія перыяды праходзяць шмат якія прадпрыемствы. Цяпер там добры кіраўнік, ідзе мадэрнізацыя, будуюцца 2 новыя лініі, пашыраецца лінейка прадукцыі. Плануецца вытворчасць лядоўняў скрыняў, наладзілі выпуск лядоўняў холадняў для захоўвання крыві. Магчымасці для развіцця ёсць, нельга замыкацца на монапрадукты. Гэта актуальна для ўсіх прадпрыемстваў. Сёлета ў канцы красавіка, пачатку траўня «Атлант» чарговы раз сыходзіў у вытворчы прастой, паведамляла тады выданне «Еўрарадыё». Паводле вынікаў 2024 года прадпрыемства мела мінус у прыбытках, хаця выручка і вырасла. З дакументу, апублікаванага ініцыятывай «Белпол», вынікае, што страты прадпрыемства склалі амаль 19 мільёнаў рублёў.